Гэта Аўстралія. Для тых, хто марыць, каб іх душыў тарантул, пакуль кенгуру ламаюць ім калены. Так, калі ласка. Для тых, хто ўяўляе, якіх есть змяя на фоне палаючых лясоў, пакуль яны ядуць бутэрброд з ветчымайтам. Так, калі ласка. Губернатар Артур Філіп быў якраз з такіх. Ён высадзіўся там у 1788. Ён пабачыў таўдынга, якога еў кракадыл, якога ела змяя, якую ела каала, якую еў Мел Гібсон. І ён падумаў: ну так, гэта ж круто. Тым часам у Нью-Йорку. Давай купляй, мужик! Гэта круто! Рынок будзе расці вечна! А што калі не? Халера, я пра гэта не падумаў. Прадавай! І тады рынок абрынуўся, што прывяло да эканамічнага спаду, што азначала, што банкі не даюць грошы, што прывяло да яшчэ большага эканамічнага спаду. Людзі нічога не куплялі, гэта прывяло да... Гэй, а што калі ўсе пасевы пасохнуць, а палі пакрыюцца пылам? Менавіта, яшчэ большы эканамічны спад. Каб перамагчы крызіс, Амерыка пачала ўводзіць тарыф на імпорт, што прывяло да эканамічнага спаду ва ўсім свеце. Так пачалася вялікая дэпрэсія. Але адна нацыя тугавала мацней за іншых. Аўстралійцы. Яе праблема была ў тым, што яна вельмі залежала ад экспарта, а ў такіх эканамічных умовах ніхто нічога не купляў. Пагатоў, Аўстралія ўвяла ўласную валюту і прывязала яе да залатога стандарта Вялікабрытаніі. Потым брытанцы пачалі маніпуляваць залатым стандартам, і калі гэта гучыць складана, то давайце я спрашчу. Гэй, Брытанія, моя машына зламалася. Дапаможаш? Без праблем, сябрук. Даверся мне. Яшчэ больш эканамічны спад. Справы былі дрэнныя, асабліва справы аўстралійскіх фермераў. Яны пакутавалі мацней за іншых. Пасля першай сусветнай Аўстралія выдавала надзелы зямлі вярнуўшымся ветэранам. Але быў крызіс, і фермеры не маглі нармальна зарабляць. Шмат хто паехаў за грашыма ў горад. Але ў тых, хто застаўся, справы стануць яшчэ горш. Але перад тым, як мы гэта разбяром, крыху культурнага абмена. Мая нацыянальная птушка – белагаловы арлан. Выразны патрыятычны сімвал Амерыкі, які знаходзіцца пад аховай. Мая нацыянальная птушка – паўлін. Прыгожае стварэнне, якое прэзентуе Індыю. Таму паўлін таксама пад аховай. А мая нацыянальная птушка – эму. І яна шкоднік. А яшчэ яны смачныя. Страус эму, 1,82 м, важаць да 55 кіло і носіцца да 65 км ў гадзіну. Яны вяртаюцца на ўзбярэжжа пасля сезона спарвання, але раптоўна яны адшукалі багатыя загадныя фермы. А божухна, вы толькі паглядзіце на ўсё гэтае смакоцце, як яго тут шмат. Гэй, народзе, хадзіце сюды. О, боже, як смачна, нічога сабе, я буду есці і есці, беспынна. Я буду есці, пакуль не упаду, я больш не магу не есці. Я буду есці, я просто не магу, я буду есці, пакуль не з'ем усё. Я не так, верце нічога, трэба будзе сюды прыйсці яшчэ. Гэй, тут у плоце вялікая дзіра. Хлопцы, паглядзіце. Я буду есці, пакуль не упаду, я больш не магу не есці. Я буду есці, я просто не магу, я буду есці, пакуль не з'ем усё. Я не так, вельмі смачна, трэба будзе сюды прыйсці яшчэ. Ах, які цудоўны дзень, каб папрацаваць на... Што? Клятыя эму! Ну ўсё, досыць мне гэтых шкоднікаў. Яны ж фулюганы! Брус, супакойся, яны проста жывёлы. Нічога асабістага. Гэй, Брус, дзе ты ўзяў гэты капялюх? У сартиры? Так. 20 тысяч эму нашкодзілі аўстралійскім фермерам на мільёны фунтаў. І сітуацыя... Карацей, сітуацыю трэба было мяняць. Штосьці трэба было рабіць. У 1932 годзе фермеры звярнуліся ва ўрад па дапамогу. Але яны не пайшлі да міністра сельскай гаспадаркі. Яны такі: не, гэта праца для вайсковых. Яны звярнуліся да Джорджа Пірса, міністра абароны. Так, усё правільна. Аўстралія пачала вайну з эму. Такая ідэя не ўсім спадабалася. Гэта дзікунства. Мы не можам проста ўзяць і забіць тысячы нашых птушак. Расслабцеся, кулямёты справяцца хутка і бязбольна. Кулямёты? Вы сказалі кулямёты? Гэта неяк дужа жорстка. Так, але не думайце, што я некі там скуралуп, который толькі думае о капелюшы з пер'ем. Падумайце пра выгоды. Мае хлопцы выдатна папрактыкуюцца, а ўрад пакажа, што працуе. А яшчэ я атрымаю капелюх з пер'ем. Я што, сказаў капелюх з пер'ем? Не, я просто хацеў з вами пагаманіць. Пра тое, што падару ўсім капелюшы з пер'ем. О, я сказаў капелюшы з пер'ем? Я хацеў сказаць, што я патэрарызую гэтых эму і зраблю з іх капелюшы з пер'ем. Халера. Вядома, перш за ўсё, Пірс атрымаў згоду ад фермераў, што фермеры ўсё аплацяць, а Пірс не нясе ніякай адказнасці, калі гэтая дурная аперацыя акажацца дурной. І аперацыя пачалася. Майор Мередыт узяў салдат з кулямётамі, і яны пайшлі забіваць паскудных эму ў заходную Аўстралію. Цель знойдзена!
Гэта быў Эму? Не, сэр, гэта быў Эма. Халера, Джонс, вочы галосныя. Прыбачце. Гэй, здаецца, за намі ідуць людзі. Але ведаеце што? Я маю выдатны план. Слухайце мяне ўважліва, добра? Калі яны наблізяцца, мы бяжым хутка. Сэр, вы геній. Разам з кулямётчыкамі Пірс паслаў карэспандэнтаў, каб яны зрабілі здымкі для прапаганды. Першы бой адбыўся ў лістападзе каля Кампіёна. Салдаты заўважылі Эму, паставілі кулямёты і пачалі страляць. Эму разбіліся на маленькія групы і пабежалі ў розных накірунках. Салдаты забілі некалькі птушак, але большасць птушак убегла. Стоп! Кампіён, перамога за Эму. На здзіўленне майора, нават пасля шматлікіх раненняў, Эму маглі бяжаць ва ўсю моц. Мередыт параўнаў іх з танкамі і сказаў: «Калі б нашыя салдаты змаглі вытрымаць столькі раненняў, як гэтыя птушкі, мы б перамаглі любую армію на гэтым свеце». Так, ладно, мы мусім падысці бліжэй. Ты не да мяне, прыдуркі, а да Эму. Ау, выбачце, усё добра. Мне даспадобы. На наступны дзень яны паспрабавалі падкрасціся да вялікай зграі Эму каля дамбы, каб расстраляць іх зблізу. Магчыма, ім проста не пашчасціла, але маё прафесійнае меркаванне такое: Эму чараўнікі, бо кулямёты заклініла, а салдаты здолелі забіць толькі 12 Эму. Стоп! Салдаты крыху засмуціліся, бо іх перамагалі паўстраусы. Яны пайшлі далей на поўдзень, дзе, здавалася, Эму былі паспакойней. Яны распрацавалі новую стратэгію. Гэй, Джонс, план такі. Ты стаіш за кулямётам, я еду за Эму, а ты страляеш. Уцяміў? Уцяміў. Я твою камеру табе ведаеш, куды засунуў? Аперацыя цалкам правалілася. Прэсу было не стрымаць. Парламент накінуўся на Пірса. Было меркаванне, што медалямі трэба было награджаць Эму, бо яны перамаглі ва ўсіх баях. Пірс пасля такога прыніжэння спыніў аперацыю, але праз 4 дні прыйшлі фермеры і сказалі: «Страусы жруць нашыя пасевы. Дашлі солдат, ну па-братску». І Пірс такі: «Без праблем». Так пачаўся другі этап аперацыі. Мередыт і яго салдаты вывучылі партызанскія прыёмы Эму, і вынікі аказаліся лепшымі. Салдаты дакладвалі пра 300 забітых Эму кожны тыдзень. Спадзяюся, вы паспелі зняць добрыя кадры. Што, халера, вы здымаеце? Поспех аперацыі быў ужо не цікавы прэсе. Пасля 1000 забітых страусаў Пірс скончыў аперацыю і пайшоў у парламент, каб расказаць пра перамогу людзей. 20 000 Эму елі пасевы, і ты забіў 1000. То бок засталося 19 000. Так. І на гэтую 1000 ты патраціў 10 000 патронаў. Ага, то бок табе спатрэбілася 10 куль на птушку. Менавіта. Ну, тады перамога застанецца за Эму. Прынамсі, цяпер я маю капелюх з пер'ем. Што? Што? Урэшце рэшт, Эму перамаглі ў вайне 1932 года і працягвалі кашмарыць фермераў яшчэ многія годы. Урад распрацаваў сістэму бонусаў, якая аказалася паспяховай. Але давайце спынімся на секунду і ўспомнім адважных салдат, якія развіталіся з сем'ямі і паставілі сваё жыццё на кон у барацьбе супраць падступных Эму ў заходняй Аўстраліі. І яшчэ адна важная рэч. Падумаем пра сяброў, якія яны завялі, і тых сувязях, што іх усіх аб'ядноўваюць. Take me home to golden fields and sights of days gone by. It's where the heart lies with stories on... Гэй, хлопцы, я знайшоў рашэнне праблемы Эму. Праўда? Як? Я паставіў лепшы плот.